Што робяць рабінзон? Шымпанзэ вывеў нас да вялікага возера. З самым гарызонтам злівалася люстраная гладзь вады. Каля возера раслі дрэвы, дзе-нідзе стаяў густы непралазны чарот. Астраўкамі бялеў пясок, гарачы, як прысак. Між астраўкоў пяску зелянела сакавітая трава. Знямоглыя мы паваліліся на траву. «Давайце пакупаемся», – прапанаваў я, – «горача». «Але ідзі купайся», – пазяхнуў Міхась. «Там цябе чакае кракадзіл з кракадзіляняткам». Я зусім забыўся, што ў возеры могуць быць кракадзілы. Добра, што папярэдзіў Міхась. З сеткі выблытаўся, а цяпер кракадзілу ў пашчу. Не. Я адсунуўся далей ад возера. Моўчкі ляжаць не хацелася. «Ведаеце, хто нас з лесу вывеў?» – кажу. «Індзеец». Міхась павярнуўся набок, уважліва паглядзеў на мяне. «Ты сур'ёзна?» Я і вокам не змаргнуў. «Сур'ёзна». «Марозік, ты не перагрэўся? Табе галава не баліць?» А я знарок, каб пазлаваў Міхась. «Індзеец вывеў, я яшчэ ў лесе пазнаў». «Андрэй», – прысела каля мяне Наташа, – «ты перахваляваўся, так?» Я зусім не хваляваўся, я ведаў, што індзеец выведзе. «Андрэй, ты сам сказаў, што шымпанзэ вывеў, шымпанзэ з экватарыяльнай Афрыкі». Мала што я мог казаць, дзе вы бачылі такіх разумных шымпанзэ? Шымпанзэ ніколі не здагадаецца з лесу вывесці. Ён можа сук выламаць, гэтым суком мёд дастаць, альбо трэснуць табе па ілбе, закончыў за мяне Міхась. Шкада, што не трэснуў, мо паразумнеў бы. Здаюся, пажартаваў. «Эх ты, галава два вухі», – прамовіў Міхась. «Хіба так жартуюць?» Мы замаўчалі. А мама цяпер, напэўна, напякла бліноў, і тата іх есць са смятанаю. Парушыла маўчанне Наташа. Лепей не гаварыла б пра гэта. Мне ўспомніўся дом, успомнілася вёска. Школа ўспомнілася, мая парта каля акна. Перад канікуламі я алоўкаў напісаў на парце: «Ура, ура, ура!» Дурань, які дурань я тады быў. «Мне ў школу хочацца», – прызнаўся я. «З-за мяне вы ў Эльдарада трапілі», – прагаварыла Наташа. «Я вінавата, я». У Наташыных вачах стаялі слёзы. Яна чакала ад нас адказу. «Наташа», – сказаў Міхась, – «мы самі згадзіліся, ніхто нас сілком не цягнуў». «Наташа», – падхапіўся я, – «ты не ўспамінай пра бліны. Ты, мусіць, есці захацела, га?» «Есці не вельмі, у горле перасохла». «І ў мяне перасохла. Зараз я вас і напаю, і накармлю. У мяне ж 5 па батаніцы. Не забыліся? Хутка ўбачыце, што робяць рабінзоны. Міхась, за мною». «Што яшчэ прыдумаў?» «Бачыш на ўскрайку тыя магутныя дрэвы? Гэта мамоны, дынныя дрэвы. І ты нас тымі дынямі хочаш накарміць?» «Міхась, яны салодкія. Так усе падарожнікі сцвярджаюць. Ты толькі пакаштуй. Пасля цябе ад гэтага дрэва за вушы не адцягнеш». «Я не хлушу». «Можна пакаштаваць?» – згадзіўся Міхась. «Дык як гэтыя плады правільна называюць? Мамоны ці дыні?» «Мамоны», – сказаў я, хоць і сам не ведаў, ці правільна так будзе. Сёлетні год у Эльдарада, відаць, ураджайным выдаўся. Голле проста гнулася ад мамонаў, як назваў я іх Міхасю. Мамоны былі велічынёю з ананас. Я сядзеў на дрэве, рваў іх і кідаў Міхасю. А Міхась, стоячы ўнізе, клаў у торбачку. Бачым, Наташа ідзе. Всё-ткі не вытрымала. «Частуйся!» – гукнуў я з дрэва.
Спачатку сам пакаштуй, прапанавала Наташа. Я ўжо каштаваў, смачныя. А калі не верыш, то яшчэ пакаштую. Я з'еў адзін мамон, другі. Паглядзела на мяне Наташа, таксама давай есці. Андрэй, сапраўды смачныя, сказала. Што мы рабілі б без цябе? Калі мяне хваляць, дык я як на дражджах расту. Тады мне хочацца зрабіць яшчэ болей, яшчэ лепей. Я злез з дрэва. Хутка рыбы пакаштуеце, хвалюся. Вось толькі чарвей налаўлю. Можа, накапаеш? Паправіў мяне Міхась. Не, чарвей я буду лавіць, а не капаць. Я не хлусіў. Асаблівасць дажджавога чарвяка трэба ведаць. Якую? Цікавіцеся? Вушэй, як вядома, у чарвяка няма. Гукі ён адчувае ўсім сваім целам, калі глеба трасецца. Вось і прыдумалі ў амерыканскім штаце Фларыда, як без асаблівых клопатаў чарвей лавіць. Я таксама вырашыў выкарыстаць іхні вопыт. Знайшоў невялікі кій, забіў яго ў зямлю і па яго верхнім канцы пачаў вадзіць другім кіем. Туды-сюды, туды-сюды. На скрыпцы іграеш? Зарагатаў Міхась. А я не зважаю. Старанна ваджу кіем. Вось-вось павінны вылезці чэрві са сваіх норак на паверхню. Не любяць яны гэткіх гукаў, нервуюцца. Але выйшла не так, як мне хацелася. Уцякай! Чую, як закрычала Наташа. І Міхась за ёю. Уцякай! Смяюцца з мяне, думаю. Хутка-хутка кіем ваджу, ажно рука забалела. Андрэй, уцякай! Што сілы крыкнула Наташа. Пачакайце, кажу. Зараз яны навылазяць, многа іх навылазіць. Андрэй, міленькі, уцякай! У трэці раз крыкнула Наташа. Глянуў на сваіх сяброў. Калоцяцца, рукамі махаюць. Што з імі сталася, думаю. Азірнуўся і амаль не самлеў. Каля маіх ног варушылася мясістая двухметровая пачвара. Шпурнуўшы ў бок кій, я як сігануў. Так, за гэтыя 2 дні нямала давялося пабегаць. Але цяпер, напэўна, рэкорд пабегу ўстанавіў бы. Так ляцеў. Адным словам, ледзь спынілі мяне Міхась і Наташа. Што, налавіў чарвей? Запытаўся Міхась. Ты водзіш кіем, а яна вылазіць. Ты водзіш, а яна вылазіць. Там яшчэ адна была, паведаміла мне Наташа. Змяя? Ты думаеш, што гэта змяя? Яна не ўкусіла мяне? Я падняў калашыну, правяраючы, ці няма ранкі на назе. Яна тваю музыку слухала, сказаў Міхась. Не, думаю, змяя такую музыку не слухала б. Я зразумеў, што дарэмна спалохаўся. Зусім забыўся, што ў свеце існуе не менш як 180 відаў дажджавых чарвей. І ў такіх цёплых краінах, як Эльдарада, яны вырастаюць да 3 метраў даўжынёю. Пра гэта я Міхасю і Наташы расказаў. А, відаць, не трэба было расказваць. Зусім напалохаў іх, асабліва Наташу. Яшчэ доўга пасля гэтага Наташа хадзіла, як балерына на дыбачках. Смешна? Скажаце, баязліўка? А што вы рабілі б, калі б ведалі, што каля вашых ног можа вылезці 2метровая пачвара? Хай сабе і завецца яна дажджавым чарвяком. Чалавек на кані, над канём блакітны агонь. Мне вельмі хацелася налавіць рыбы, і я вырашыў не адступацца ад задуманага. Праўда, выклікаць на гук чарвей расхацелася. Ды для такіх чарвей, як у Эльдарада, трэба было б асаблівы кручок заказваць. А ў мяне, пра гэта я пазней успомніў, зусім кручка не было. Я вырашыў выклікаць на гук рыбу. Так, не здзіўляйцеся. Рыбу на гук нават у нас ловяць. Тунцоў, напрыклад. Уключаюць дажджавальны апарат, і кроплі вады
нібы дажджынкі, па вадзе б'юць. А тунцам здаецца, што гэта маленькія рыбкі выскакваюць з вады. Чарадою кідаюцца яны туды, а іх ужо кручкі чакаюць. У мяне, як вы ведаеце, не было ні кручкоў, ні тым болей дажджавальнага апарата. Я задумаў прасцей. Знайшоў на беразе возера некалькі пустых ракавін, паклаў туды маленькія каменьчыкі і палавінкі гэтых ракавін смалою склеіў. Смалы з дрэва наскроб. Ты што задумаў? Здзівілася Наташа, убачыўшы, што склейваю ракавіны. Я паднёс ракавіны да Наташынага вуха і моцна-моцна затрос. Чуеш, як каменьчыкі шастаюць? Наташа паціснула плячыма. Чую, ну і што? Марозік, ты зусім здзяцінеў, прагаварыў Міхась, цацачкі робіш. З такой цацкай я рыбы налаўлю. Рыбу ў пяску спячэм. Вунь ён які гарачы. Гумарыст, уздыхнуў Міхась. Цікава, як ты на ракавіну рыбу зловіш? Я паднёс ракавіну да Міхасёвага вуха. Патрос. Чуеш, як шастае? У цябе ў галаве даўно шастае, пачуў я ў адказ. А я зусім не пакрыўдзіўся. Калі б не шастала, кажу, то вы галодныя сядзелі б. Хто вас мамонамі накарміў? Міхась моўчкі засуп носам. Мне спадабалася, што так сказаў. Слухай, філосаф, працягваю я, звяртаючыся да Міхася. Чуў, што каменьчыкі ў ракавіне шастаюць? Чуў. І драпежныя рыбы пачуюць. Ім здасца, што маленькія рыбы плёскаюцца. Ну і кінуцца да ракавін, а тут мы. Андрейка, ты руку ў ваду апусціш? Усклікнула Наташа. Не трэба. А калі піраньі накінуцца? Андрейка, адумайся. Я вудачку зраблю, супакоіў Наташу. Праўда, не такую, як фабрычная. Прывяжу да бамбукавага кія тонкую ліяну, а да ліяны ракавіны. Буду стаяць на беразе, як пан, і вадзіць вудачку туды-сюды. Ты ўжо кіем туды-сюды навадзіў. Не веру я, што рыба прыплыве, калі каменьчыкі зашастаюць. Прыплыве. Рыба далёка гук чуе, як і дажджавыя чэрві. Бачыла, як з норак вылазілі? Марозік, звярнуўся да мяне Міхась. Голаю рукою рыбу не зловіш, калі нават і прыплыве. Яе за хвост не схопіш. Вось каб кош сплесці, прывязалі б яго да ліян і апусцілі б разам з ракавінамі ў ваду. Кош сплесці. Гэта ідэя. Значыць, рыба пачуе, як каменьчыкі шастаюць, прыплыве і ў коўш трапіць. Някепска прыдумана. Малайчына, Міхась. Адна галава добра, а дзве яшчэ лепей. Здаецца, так людзі кажуць. Правільна кажуць. Кош, кош. Але як сплесці гэты кош? Не выйдзе, кажу. Я толькі здалёку бачыў, як кашы плятуць. Я ўмею, прагаварыла Наташа. Я з мамай сеткі са шпагату пляла, а кош мы з ліян спляцём. Я і вас навучу. На ўскрайку лесу мы вырвалі ліян і пачалі плесці кош. Спачатку з тонкіх кіёчкаў аснову каша зрабілі, а потым сталі яе ліянамі абплятаць. У мяне і Міхася, хоць і вучыла Наташа, не вельмі выходзіла. А вось яна пляла хутка, спрытна. Наташа, ты можаш назаўсёды ў Эльдарадо заставацца. Ты ў індзейцаў выдатнай гаспадыняй будзеш, пажартаваў я. Што ты? Спалохана глянула на мяне Наташа. Я дамоў хачу. Нарэшце мы сплялі кош. Вялізны, прадаўгаваты, нібы яйка. Прывязалі да ліяны, паклалі ракавіны і апусцілі ў ваду. Я ўзяў у рукі бамбукавае вудзільна, сеў на беразе. Міхась і Наташа побач прымасціліся. Чакаюць, калі рыбы налаўлю. То ў адзін бок, то ў другі вудзіль наваджу, кош цягаю. Цішэй, шэпча Міхась, так ты ўсю рыбу распалохаеш. Выцягвай, напэўна, хопіць, турбуецца Наташа. Рана выцягваць, трэба пачакаць.
а яна сваё: «Выцягвай!» Я і вухам не вяду. Хіба разумее дзяўчынка, як трэба рыбу лавіць? Вытрымка – во што галоўнае ў рыбнай лоўлі. Не ведаю, што дапамагло, ці ракавіна з каменьчыкамі, ці мая вытрымка, ці яшчэ што. Але калі я прыўзняў над вадою кош, то ўбачыў, што ў ім трапечацца рыбіна. «Хутчэй!» – галёкнуў Міхась і, не вытрымаўшы, схапіў за вудзільна. З усяе сілы тузанулі вудзільна. Кош з рыбінай мільгануў над намі і паляцеў у траву. Што вы думалі б трапіла ў кош? Якая-небудзь трапічная рыба? Не, звычайны шчупак. Вялікі, пярэсты прыгажун на кілаграмы 2,5. Выгінаючыся, ён высока падскокваў у траве. Міхась схапіў вудзільна, стукнуў шчупаку па галаве раз, другі. Шчупак аціх, квола варочаючы жабрамі. Я ўзяў яго аберуч, узняў над галавою. А ён нечакана страпянуўся і выслізнуў з маіх рук. «Уцячэ!» – крыкнула Наташа. Мы з Міхасём кінуліся на шчупака, кулём пакаціўшыся па траве. Міхасю ўдалося схапіць шчупака за жабры, і ён павалок яго далей да берага. «Не ведаеш, як рыбу трымаюць?» – выгаварыў мне. «Не бяда, калі б і ўцёк», – сказаў я. «Яшчэ аднаго злавілі б». «Калі мы яго злавілі б, ужо сонца спускаецца. Лісця ўнарві, будзем шчупака ў пяску пячы». У паўднёвым лесе ў большасці раслін лісты маленькія, як у нашай слівы. Яны цвёрдыя, бліскучыя, і гэта добра абараняе іх ад палаючых промняў. Толькі на пальмах і асабліва на бананах лісты велізарныя. Я нарваў пальмавых лістоў. Міхась абгарнуў шчупака гэтымі лістамі, закапаў у гарачы пясок. Мне здавалася, што шчупак пячэцца доўга-доўга. Я глытаў сліну і ўсё падганяў Міхася. «Вымай, хопіць, ад яго хутка вугельчыкі застануцца». Міхась разгортваў пясок, вострым бамбукавым кіёчкам пароў шчупака, казаў: «Пацярпі». Я ледзьве дачакаўся, пакуль спячэцца шчупак. І нездарма так доўга чакаў. Смачнейшага мяса ніколі не еў. «З цябе некалі выйдзе добры кухар», – пахваліў я Міхася. «Ёсць у цябе задаткі». А Міхась лёг на траву, выцягнуў ногі і прагаварыў: «І ў Эльдарада людзі жывуць». Хацеў я сказаць, што не збіраюся тут доўга заставацца. Ды Наташа як крыкне над самым вухам: «Чалавек! Чалавек на кані!» Гэтае «чалавек на кані» яна крыкнула так, як, напэўна, крыкнуў бы кожны з нас, калі б у сябе на агародзе ўбачыў жывога маманта. Я глянуў у той бок, куды паказала Наташа. Берагам возера, не спяшаючыся, ехаў коннік. Ён ехаў не на маленькім кані, не на старажытным, а на вялікім, на сапраўдным. Забыўшыся пра ўсё на свеце, я ўсхапіўся і загалёкаў: «Чалавек, чалавек, пачакай!» Я пабег. За мною пабеглі Міхась і Наташа. Коннік азірнуўся. «Пачакай, пачакай нас!» А ён не захацеў нас чакаць. Прыгнуўся і паімчаўся, кіруючыся да лесу. «Чалавек! Пачакай!» Дыхання не хапала, а мы крычалі, крычалі. І раптам над галавою конніка загарэўся блакітны агонь. Ён ахапіў конніка, а той імчаўся, імчаўся, як бы не заўважаючы, што гарыць. Мы спыніліся. Коннік знік у лесе. Знік і блакітны агонь. З перыафтальмусам на дрэве. «Што гэта?» – запытаўся я ў Міхася. «Трэба падумаць», – адказаў Міхась. І праўда, было над чым падумаць. Конь і чалавек – гэта зразумела. У Эльдарада, відаць, ёсць не толькі старажытныя коні. І людзі ёсць, хоць і хаваюцца. Але агонь, блакітны агонь над галавою.
Ён сам па сабе загарэўся, гэта мы добра бачылі. Міхась, ну ты падумаў ужо, не выцерпеў я. Пакуль нічога канкрэтнага не магу сказаць, неяк па-вучонаму адказаў Міхась. Над лесам апускалася сонца. Паўзмрокам ахутала возера, лес. Непрыкметна прайшоў дзень. «Што будзем рабіць?» – спытала Наташа. «Сёння кляйна мы не знойдзем, заблудзімся». Я азірнуўся. Наўкола лес, балота, возера. Няўжо давядзецца начаваць у лесе ці на беразе? Я заўсёды начаваў дома, у хаце і тата, і мама. А тут? Што, калі які дзікі звер поначы падкрадзецца? Удалечыні бліснула маланка. Загрукатаў гром. «Навальніца будзе», – сказала Наташа. «Я здагадаўся», – усклікнуў Міхась. «Гэта агні Эльма». Наташа здзіўлена паглядзела на яго. «Ты што? Гэта маланка». «Ды не пра маланку я кажу. Той блакітны агонь, які мы бачылі над галавой конніка, называецца агні Эльма. Яны вельмі рэдка бываюць. Перад навальніцаю, калі ў паветры вялікі ціск і высокае напружанне. Блакітны агонь – гэта электрычныя зарады, якія рухаюцца ў паветры. Агнямі Эльма іх вучоныя назвалі». «Значыць, будзе навальніца?» – пытаюся ў Міхася. «Будзе. Трэба хутчэй шалаш будаваць». «А дзе мы пабудуем яго?» – цікаўлюся. «Вунь на тым паўвостраве», – паказаў рукою Міхась, далей ад лесу. Непадалёку палоска зямлі, парослая чаротам. Метраў на 10-15 вузкую касою прарэзвала возера. Вось гэтую палоску Міхась і назваў паўвостравам. Далей ад лесу. Вядома, някепска, што далей, але затое блізка да вады. Ну і месціка выбраў Міхась. «Ад лесу ўцякаеш, а сам у чарот лезеш, у гушчыню?» – сказаў я. «Не хвалюйся, чарот мы на шалаш паломім». «А кракадзіл нас з таго шалаша за нагу не выцягне?» «Няма ў возеры кракадзілаў. Каб былі, то ўжо даўно мы ўбачылі б іх». «Даволі спрачацца», – сказала Наташа. «Хутка зусім сцямнее». Мы пайшлі на паўвостраў і пачалі будаваць шалаш. Зрабілі з бамбуку каркас, замацавалі яго ліянамі. Пасля гэты каркас накрылі пальмавымі лістамі, а зверху бамбукавымі кіямі абклалі. Каб вецер чарот і лісце не параскідаў. Наташа травы нарвала, шалаш нанасіла. Я лёг на траву, мякка, і над галавою зацішна. Але ж звяры, дзікія звяры і кракадзілы. Каб не выйшла ў нас, як у той казцы пра 3 парасят, прыйшоў воўк і ад кепска збудаваных домікаў знаку не пакінуў. А наш шалаш хіба лепшы? Варочаўся на траве і не вытрымаў. «Вы тут начуйце, а я на дрэва пайду. Лепей жорстка спаць, але добра ўстаць». «Заблудзішся», – сказаў Міхась, – «у балота ўлезеш». «Не хвалюйся, на беразе пальма стаіць, на ёй пераначую». «Андрэй, дождж ідзе, да ніткі вымакнеш», – папярэдзіла Наташа. Сапраўды, па шалашы гулка барабанілі важкія кроплі дажджу. «Не вымакну, я хутка забягу, адна нага тут, а другая там». «На дрэве вымакнеш». «І на дрэве не вымакну, лісце шырокае, яно як шчыт, ад дажджу мяне закрые». «Хай ідзе», – раззлаваўся Міхась. «Праз паўгадзіны прыбяжыць, пабачыш». Я высунуў галаву з шалаша. Па носе стукнула буйная кропля, над галавою бліснула маланка. Я палез назад у шалаш. «Што, задам адступаеш?» – засмяяўся Міхась. «Узяўся за гуш, не кажы, што не душ», – падумаў я і выскачыў з шалаша. Грымеў гром, бліскала маланка, дождж сцёбаў па спіне, па галаве, валасы адразу сталі мокрыя. Сяк-так ускарабкаўся на пальму, намацаў рукамі сук, падобны на вілы з 2 зубамі. Абапёрся спінаю,
аддыхваючыся. А маланкі жахалі і жахалі, асвятляючы возера, лес, шалаш, пальму. Кап! Буйная кропля упала за каўнер. Непрыметны халадок прабег па скуры. Такія вялікія лісці, а дождж прабівае, здзівіўся я. Кроплі падалі ўсё часцей і часцей. Ды гэта было яшчэ не самай горшай пакутай. Забалела спіна, сцерплі ногі і адзінота, невыносная адзінота. Яшчэ паўгадзіны я, напэўна, вытрымаў бы, калі б не ўбачыў, што на дрэва штосьці лезе. Гэтае штосьці было падобна ці то на яшчарку, ці то на рыбіну. Невялікае, сантыметраў 10 у даўжыню, яно даволі-такі хутка лезла па ствале, чапляючыся груднымі плаўнікамі. Мяне заўважыла, лезе, каб за нагу укусіць. Прысмокчацца да нагі, як п'яўка, падумаў я з жахам. «Андрэй!» – данёсся Наташын голас. Я вырваў лісток, сцібануў ім па дрэве. Гэтая дзіўная жывёла, як здалося мне, паляцела ўніз. Тады я слізгануў па ствале і, накульгваючы на здзервянелую нагу, пабег да шалаша. Залез у самы куток, нясмела прагаварыў. Хацеў яшчэ на дрэве пасядзець, але вы паклікалі. «Як там, кракадзіл не дастаў?» – запытаўся Міхась. Нейкая рыба да мяне лезла. «Рыба-кіт?» – папярхнуўся ад смеху Міхась. «Падобная на рыбу», – паправіў я. «І хвост, як у рыбы, і плаўнікі. Плаўнікамі яно за ствол чаплялася». «Эх ты, натураліст!» – з папрокам прамовіла Наташа. «Гэта ж перыафтальмус, альбо па-другому ілісты скакун. Рыба гэта». І Наташа расказала нам, што ілісты скакун водзіцца ў паўднёва-ўсходняй Азіі, што на сушы знаходзіцца больш, чым у вадзе, што на дрэва залазіць, каб на сонцы пагрэцца. «Дык чаго ён у дождж на дрэва палез?» – здзівіўся я. «Ты яму спадабаўся», – засмяялася Наташа. А вось Міхась на гэты раз без смеху заўважыў. Ілісты скакун – жыхар Азіі. Як ён у Амерыку трапіў? Ёсць тут нейкая загадка. Ёсць. Мы яшчэ не такіх дзівосаў пабачым, прамовіў я. «Хопіць гаманіць», – сказала Наташа. Па шалашы барабанілі кроплі дажджу. Глуха шумеў лес. Аб бераг біліся хвалі. Мы непрыкметна заснулі. Сябры, працяг будзе.